Глядзіце заўтра на першым нацыянальным тэлеканале. У 6 гадзін раніцы выпуск навін. Асаблівасці нацыянальнага харчавання ў праграме «Добрая раніца Беларусь» у 6:10. У 7 і 8 гадзін навіны. Працяг прамога эфіру праграмы «Добрая раніца Беларусь» у 7:10. У 8:10 працяг серыяла «Лінія абароны». У 9 гадзін навіны. Тайны Ніра Вульфа працяг серыяла у 9:10. У 10 гадзін зварот прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Александра Григоровича Лукашэнкі да парламента Рэспублікі Беларусь. Прамая трансляцыя. У 12 гадзін пра падзеі дня на гэты час. Дзень добры Беларусь у 12:15. Барацьба за выжыванне ў свеце старых рускіх у кінарамане «Прывалаўскія мільёны» у 13 гадзін. Дзень добры Беларусь працяг прамога эфіру у 14:25. У 14:45 Москва-Мінск. У 15 гадзін дзённы выпуск навін. Самая дрэнная ведьма працяг серыяла у 15:20. Колеры жыцця чырвоны у праграме «5 цудаў» у 15:45. У 15:55 працяг маладзёжнага серыяла «Гэта класна». У 16:25 цана кар'еры, чым ахвяраваць дзеля яе. Тэма гарачай серады на пляцоўцы прамога эфіру праграмы 5/5. У 17 гадзін кліп «Абойма». Працяг серыяла «Тайны Ніра Вульфа» у 17:05. У 18 гадзін навіны. «Лінія абароны» працяг серыяла у 18:15. Спадчына, якая звальваецца нечакана, гэта клопаты напалам з каханнем. Камедыйная меладрама «Песня муляра» у 19:05. У 20:40 казкі братоў Грым у калыханцы. У 21 гадзіну інфармацыйны канал «Панарама». У 21:45 навіны рэгіёна. У 21:55 Аціла і Раміра прыходзяць у храм, дзеля прыватнай размовы з Сантьяга, каралева сэрцаў працяг серыяла. У 22:50 «Зона Х». У 23 гадзіны выніковы выпуск навін. У 23:15 пачатак начнога эфіру. Ён імкнецца выправіць свет неправеднымі сродкамі і сам становіцца ахвярай уласнай помсты. Мастацкі фільм «Кондар» у